Поліэтыленавыя пакуначкі, аднаразовы посуд, бутэлькі ўсё часцей можна сустрэць у зялёных зонах, асабліва ў месцах масавага адпачынку гаражан. Многія пакідаюць смецце пасля пікніку, а вось некаторыя наогул спецыяльна яго сюды вывозяць. Выезжая в лес, конечно, нельзя выкидывать ни бытовой мусор, ни строительный мусор, как это у нас иногда бывает. Все это мешает и эстетике, и, в принципе, братьям нашим меньшим, животному миру. Потому что где-то могут и повредить себе, скажем, конечности, и где-то может даже и съесть что-то не то, что надо. Разам з ежай жывёлы паглынаюць і розныя прадметы, якія не пераварваюцца, што прыводзіць да іх гібелі. Дарэчы, у працэсе распадзення хімічныя элементы трапляюць у глебу і грунтавыя воды, а затым у крыніцы, з якіх мы п'ём, што негатыўна ўплывае на здароўе чалавека. А ў вялікую спякоту пакінутая вамі шкляная бутэлька ці скрыня можа стаць прычынай ляснога пажару. Не палохае шкоднікаў нават штраф. Штраф предусмотрен за загрязнение лесов до 20 базовых, поэтому штрафы, да, я хочу сказать, значительные. Если там много чего-то выкинули, то можно даже вплоть и выставлять и ущербы за нарушение. Заставляем убирать. Людзі пачалі забываць, што навакольнае асяроддзе – гэта мы з вамі, а зямля – наш агульны глобальны дом. Некаторыя смецяць і каля сваіх дамоў. Яшчэ некалькі гадзін таму тут былі чысціня і парадак. Мясцовы дворнік Віктор Чаркас з самага ранку сабраў усё смецце. Але не прайшло некалькі гадзін, як некаторыя добразычлівыя ў двукосці жыхары гэтай шматпавярхоўкі зноў падкінулі дворніку так званы падарунак. Берешь, через 3 часа то же самое остается. Даже бывает с окна выкидываете. А між тым сметніца знаходзіцца побач з домам. Няўжо гэта так складана прайсці некалькі десяткаў метраў і выкінуць смецце ў прызначаны для яго контейнер? Особенно возмущает, когда такие люди уже постарше. Как дома стараемся, чтобы было красиво, чисто, так надо было, чтобы и возле дома, и во дворе. Поэтому надо людям, я просто обращаюсь, чтобы думайте, товарищи, красиво жить, это от нас много зависит. Не менш турбуюць грамадзян і акуркі, якія часам таксама выкідваюць з вокнаў дамоў. Іншы раз, расказваюць відавочцы, ледь не на галаву. А яшчэ больш уражвае, калі рэшткі папярос кідаюць не ў сметніцу, а каля яе. Рядом будет мусорка, но он кидает, не подходит даже и не бросит. Иной кидает, потушит, а иной небрежно. Где стоит, там и кидает. Люди курят с окон и бросают с балконов, и все вниз. Это квартира моя, только до порога все считают. Вот. Это очень плохо. Наш дом пачынаецца не за парогам кватэры. Наш дом – уся планета. Дзень зямлі – яшчэ адна нагода ўсвядоміць гэта і адносіцца да планеты як да роднага дому. Ганна Бойкевіч, Юрий Плінда, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».